У цэнтры ўвагі сваіх родных і блізкіх. 3 унука, 5 праўнукаў, 2 прапраўнукі. Гэта тыя людзі, якія сёння разам з Людмілай Канстанцінаўнай. Чвэрць стагоддзя свайго доўгага жыцця яна адпрацавала ў школе настаўніцай, потым яшчэ 10 на прадпрыемстве. Ды і сёння не страціла прагі да жыцця і пачуцця гумару. А яшчэ яна дагэтуль і актыўная дачніца. Душа радуецца, ну... Чтобы не ноги, так я пишу. Можно и на танцы еще. Можно и на танцы сходить. Яе нашчадкі ўспрымаюць бабулю, прабабулю і прапрабабулю як лепшага сябра і заўсёды прыходзяць да яе за спачуваннямі і парадамі ў розных жыццёвых ситуациях. Наша бабушка очень общительная. У нее весьма много друзей. Она дружит со всеми соседями по квартире, по даче. К ней до сих пор приезжают ее ученики. Ей звонят, я не знаю, из Минска, из Москвы, из Могилева, из каких-то городов. Я пыталась сначала как-то запоминать, кто это, какую связь они друг с другом, но я уже потерялась. Она у нас очень активная, очень трудолюбивая женщина, прожила довольно тяжелую, но очень насыщенную жизнь. И, наверное, одним из секретов ее долголетия является ее неиссякаемый оптимизм, ее любовь к жизни и то, что она просто любит нас всех. Павіншаваць юбіляршу прыйшло шмат гасцей. Сярод іх педагагічны калектыў і навучэнцы сярэдняй школы нумар 15. А цэнтральнай падзеяй стала ўручэнне Людміле Канстанцінаўне новага пашпарта. Тэрмін папярэдняга скончыўся акурат сёння ў 100-гадовы юбілей. Як азначыў начальнік управлення па грамадзянстве і міграцыі управлення ўнутраных спраў брэсцкага аблвыканкама, які ўручаў дакумент Людміле Калтанюк, доўгажыхароў обласці на сёння больш сярод жанчын. Адной з іх, жыхарцы Пружан, ужо споўнілася 107 гадоў. Безусловно, данная категория людей нами отслеживается, контролируется. Мы постоянно делаем соответствующие выборки, чтобы, скажем так, оперативно владеть информацией о таких людях, значит, о количестве их проживания. Конечно же, про эмоции вы меня спрашивали. Эмоции могут быть только положительные, остается только позавидовать таким людям. Юрий Печур, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».